Нядзельнае выданне навінаў на канале «Нехта плюс». Добры дзень. Сёння ў сталіцы Літвы Вільні адбылася прэс-канферэнцыя часткі раптоўна вызваленых з лукашэнкаўскіх засценкаў і гвалтоўна выпхнутых за мяжу, цяпер былых палітзняволеных. У цэнтры ўвагі Сяргей Ціханоўскі, хаця і кожнаму з іншых чатырох прысутных, што адседзелі ў турме і датэрмінова былі вызваленыя, было прадастаўленае слова. Муж лідаркі дэмакратычнага руху Святланы Ціханоўскай падкрэсліў, што меркаванне некаторых занадта гарачых палітолагаў і іншых экспертаў аб тым, што ён унясе разлад у дзейнасць офісу і адбярэ ў Святланы права кіраваць штабам апазіцыі ў выгнанні, поўная хлусня і недальнабачнасць. Лидером оппозиции является Светлана Тихановская, моя супруга. И я тут не собираюсь ни на что претендовать. Ну, мне кажется. Или вы считаете, лидером становится тот, кто 5 лет сидел в изоляции, потом вышел, о, вот он и лидер теперь. Как у нас таких 1100 еще, да, лидеров. Сяргея Ціханоўскага падчас прэс-канферэнцыі адужваў неперадольны смутак і слёзы. Спачатку ад таго, што яго не пазнала дачка. Сяргей, ці можаце расказаць, як прайшла ваша сустрэча з дзецьмі учора, як гэта адбылося? Супруга говорит: «Доченька, это твой папа приехал». Она на меня бросается. И мы в слезах вдвоем. Микрофон. Вот тут. На самом деле, дочка не узнала папу, потому что мы видим, как меняются политзаключенные, Сергей не исключение, в тюрьмах. И надо было ему сказать, что я твой папа, чтобы она поняла, что это на самом деле так. И было, конечно, море слез, не верили, что это произошло. Они писали, ждали 5 лет. И сейчас они заново привыкают вот к этому чувству, что папа рядом, хотя Сергей в письмах, пока они могли, пока они доставлялись, он всегда участвовал, скажем так, в жизни детей. Поэтому сейчас у нас есть папа, муж, на которого можно опереться. Спасибо. А пазней з-за неразумення памераў дзікунства, якое тыран Лукашэнка здолеў усяліць у душы сваіх такіх жа д'ябальскіх сілавікоў, суддзяў, чыноўнікаў, прапагандыстаў і звычайных абывацеляў, якія і цяпер у сваіх каментарах не шкадуюць закатаванага хлопца. В Беларуси есть ряд режимов. Вот общий режим, значит, потом есть усиленный режим, это почти то же самое, чуть-чуть меньше там возможностей. Потом есть строгий режим в колониях, это тоже неоднократно, да. И потом есть этот, как его, особый. Вот там сейчас Статкевич, то по особо тяжким статьям повторно уже, да, типа вот Статкевич уже повторно особо тяжкие якобы совершает преступления, он там сейчас сидит, там такие отъявленные, страшные. А потом есть следующий тюремный строгий, на котором я сначала находился, а я находился, и я так понимаю, что Колесникова и Бабарика сейчас тоже находятся на этом режиме, который называется жесточайший. Это когда тебе не дают даже писем. Не, вообще в 2,5 года мне не давали ни одного письма. Тебе не дают делать звонки родным ни по скайпам, ни по телефонам, хотя законом это предусмотрено. Тебе не дают, мне 5 лет вот все эти с лишним даже исповедоваться не дали. Я, представляете, православный христианин, не могу ни исповедоваться, ни причаститься. В законе прописано каждый месяц. В СИЗО, в тюрьме, каждый месяц. Значит, письма, звонки, священник, адвокаты, ничего нет. Значит, отоварка, они при этом две базовые, у нас в тюрьме там, на строгом одна, ни одной, мне ни одной, мне нельзя купить зубную щетку было, мыло, годами, годами, ничего. Они там, конечно, иногда давали, что-то, стержня нету, 7 копеек тоже стержень, с таким трудом иногда заключенные передавали. Передавали этот стержень. Жесточайший режим называется. Ничего нельзя. Адвокатов нельзя. Жалобы не выпускают. Письма ничего не выпускают. Сидишь только в этой камере. Уборка 4 раза в день у меня, да? 2 раза по часу, 2 по полчаса. Если ты не трешь все время в ШИЗО, зачем все время тереть? Это там все блестит. Приходят по стене штукатурку белая. Не убирал в ШИЗО. Вот это кошмар. Вы понимаете, вы говорите, пытки. Это что, не пытки? Ничего нельзя, в законе у них прописано, я говорю, ну у вас же прописано. Маньяки сидят с телевизорами, вот в соседних маньяки, убийцы, сидят, смотрят телевизор, у них все есть. Мне нельзя даже письмо от родных, что там, как, я ничего не могу узнать. Я не могу купить ни мыло себе, ни зубную щетку, я... Ничего. И так сейчас сидит, и Бабарика, они мне сказали, что у него тоже ничего нету. И Колесникова также, хоть она и в колонии, там, я не знаю, как она. Я уверен, что она тоже не получает писем. Вот женщина же с ней, не получает она писем. То же самое там, понимаете, ну как можно такое делать? Ну есть же права человека какие-то элементарные. Заключенный же человеком остается, если вы даже считаете нас преступниками. Ну, есть же права какие-то. Ну, как можно? Ничего. Понимаете, это что? Это бесчеловечно, это кошмар. Кошмар, это нужно остановить. Обязательно нужно людей этих вытаскивать. Сколько там таких людей? А Линевич точно так, ему не дают. Вот это же твой, да, знакомый. Ему не дают тоже. Он только звонок просит. Я это знаю, я видел самого Линевича, там пересекался, когда нас наказывают. Он говорит... Звонок родным дайте. Только пишет заявление, они как делают? Ты типа пропустил, потому что ты сидел в ШИЗО. И это что, не издевательство? Специально делают так. А Линевич молодец, он такой крепкий, он пишет все равно, он пишет. Я уже когда понял, что ну, лучше меньше в ШИЗО проводить, не писать им это. Устно только говорил, дайте мне звонок. В законе не сказано, устно или письменно. Вот. А Линевич молодец, он такой пишет, и книга там такой в голосе. Они вот кремни, я когда на них смотрел, это так поддерживает, когда есть такие ребята крепкие. Я единственное, что где-то думаю иногда, ну лучше не напишу меньше, что здоровье вообще, здоровье там в тюрьме это тонет здоровье. Это кошмар, кошмар. Сергей Ціханоўскі таксама паведаміў, што будзе далей займацца дзеяннямі, скіраванымі на зруйнаванне лукашызму, што ў ягоных думках узніклі нават 5 праектаў, якімі можна далей займацца, але ні ў якім разе гэта не будзе перакрыжоўвацца з дзейнасцю офісу Святланы Ціханоўскай. Ужо сёння ў нядзелю 22 чэрвеня нядзельная традыцыйная акцыя беларусаў Варшавы не планавалася, але даведаўшыся пра вызваленне Сергея Ціханоўскага, беларусы стыхійна сабраліся каля помніка Каперніку, каб запісаць відэазварот да Сергея Ціханоўскага. Я учора просто плакала, я была настолько счастливая, что Сергей апынуўся на волі. Это было цудам для ўсіх, таму што то, што Лукашенко выпусціць свайго асабістага ворага, гэта ніхто гэта не чакаў. Вось. Гэта потому, што это асабісты вораг. Акцыя сёння не планавалася, але ж такія навіны, такое событие, Сергей Тихановский на свабодзе, гэта, ну, просто вырашылі сабрацца, падтрымаць его хотя бы тым, што мы тут. Як выглядае Сергей, это паказвае, што ён быў у сасценках. Так выглядалі усе жертвы, якія выходзілі з канцлагера з нямецкага. Гэта, але вочы ягоныя гараць. Сёння, глядзеўшы яго на інтэрв'ю, я плакала разам з ім. Я не кажу, што гэта дрэнна, што чалавек ліе слёзы мужчына. Гэта эмоцыі, гэта вельмі свежая рана. Гэта рана, якая яшчэ баліць, якая толькі-толькі яшчэ не зарубцавалася. Мы, беларусы Варшавы, на працягу амаль 4 гадоў мы збіраемся тут, на плошчы Каперніка ў Варшаве. Нашы акцыі праходзяць кожны тыдзень у нядзелю ў 14 гадзін. І мы сёння сабраліся на спантанныя акцыі, каб сказаць, што мы рады, мы шчаслівы ад таго, што Сергей Ціханоўскі апынуўся на волі, за то, што ён зараз з намі, і за то, што ён зараз нас пачуе, за то, што ён жывы, за то, што ён будзе працягваць барацьбу. І мы разам з ім. Вось, таму мы хочам перадаць яму, каб ён прыехаў да нас, абавязкова прыехаў у Варшаву, прыйшоў да нас на акцыю на плошчаць Каперніка. Мы яго вельмі чакаем. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! И хотелось бы сказать, что мы вітаем усіх, хто вышел разам с Сергеем Тихановским. Добра, что люди насамрэч ужо на свабодзе. И мы Маем такую надзею, што хутка все палітвязні будуць на волі. Дзякуй. Але адначасова мы памятаем пра яшчэ вялізную колькасць палітвязняў, якіх мы ведаем зараз, пра ту вялізную колькасць рэпрэсій, якія адбываюцца ў Беларусі наўпрост зараз. І мы дакладна разумеем пра незлічоную колькасць ахвяр гэтага рэжыма. Таму разам і назаўжды. Жыве Беларусь! Напрыканцы яшчэ тры інфармацыі, звязаныя з недарэчнымі момантамі адзначэння ў Беларусі 84-й гадавіны ад нападу гітлераўскай Нямеччыны на Савецкі Саюз. Сённяшняя беларуская ўлада ўсё часцей адзначае гэты дзень не як памяць аб стратах, а як нейкае свята. Памяць пра жахі вайны і гераізм людзей ператвараецца ў фарс, калі ўшанаванне ахвяраў не суправаджаецца належнай павагай да сапраўднай гісторыі. Вось так у Берасці выгульвалі расійскага дэпутата Валуева, які быў апрануты ў цішотку з літарай Z, сімвалам расійскай агрэсіі ва Ўкраіне. Таксама ў Берасці ў ноч на 22 ліпеня адбываліся, як падкрэсліваецца, бясплатныя канцэрты прапуцінскіх Z-спевакоў Юліі Чычэрынай, групы Любэ, Зары, Дзяніса Майданова і кінатвару Уладзіміра Гасцюхіна. І ці не дзіўна, што ў дзень памяці аб вайне папярэдні канцэрт агрэсараў вайны цяперашні адбываецца там, дзе гэтая вайна пачыналася. А ў Рагачове прыдумалі, як павялічыць колькасць удзельнікаў хвіліны маўчання да дня нападу нацысцкай Германіі на СССР, паведамляе «Флагшток». Для гэтага спатрэбіўся міліцыянт-рэгуліроўшчык з пісталетам. Ён проста спыніў рух, і ўсе кіроўцы міжволі сталі ўдзельнікамі цырымоніі. Беларусь жыве сваім ідэалагічна вывераным крэатывам, калі быццам бы ўсё як заўсёды, але кожны дзень штосьці не так. Мы пазнаёмілі вас з навінамі нядзелі. Зміцер Лупач заўтра з інфармацыяй першага дня новага тыдня. Да пабачэння.